Вітаю вас у эфіры навіны Віцебскай вобласці, у студыі Артур Смалякоў. Чыстыя гульні. Жыхары Віцебска спаборнічалі ва ўборцы і сартаванні смецця. Адзіны ў Беларусі музей мапедаў можна наведаць у Віцебску. Прыватная калекцыя налічвае каля 60 мадэляў рэтра-тэхнікі. Па перасечанай мясцовасці чэмпіянаты і першынство вобласці па лёгкаатлетычным кросе сабралі больш за 200 удзельнікаў. Умацаванне працоўнай дысцыпліны, стан умоў і аховы працы ў арганізацыях раёна разгледзелі на пасяджэнні Аршанскага райвыканкама. У ім прыняў удзел старшыня палаты прадстаўнікоў нацыянальнага сходу Беларусі Ігор Сергяенка. Прааналізавалі рэалізацыю патрабаванняў дырэктывы прэзідэнта Рэспублікі Беларусь аб мерах па ўмацаванні грамадскай бяспекі і дысцыпліны. Самое главное, на чем мы сделали акцент сегодня в ходе разговора и заседания, это то, что власть, а это и районный исполнительный комитет, и руководители предприятий, организаций, они должны на своих участках и в зонах ответственности своих создавать безопасные условия для труда, для отдыха, жизнедеятельности и производства и наших граждан. И, соответственно, требовать от своих сотрудников исполнения трудовой дисциплины на своих рабочих местах. Акрамя таго, падчас рабочай паездкі ў раён упаўнаважаны кіраўніка дзяржавы ў Віцебскай вобласці Ігор Сергяенка наведаў Аршанскі льнокамбінат, азнаёміўся з вытворчасцю і сустрэўся з працоўным калектывам. У кожным раёне Віцебшчыны павінна працаваць уласная будаўнічая арганізацыя. Такую задачу перад будаўнічым комплексам Прыдзьвінскага краю паставіў старшыня абласнога савета дэпутатаў Дмітрый Дзямідаў. На сесіі аблсавета разгледзелі вынікі работы арганізацый паўночнага рэгіёна і вызначылі планы на будучае. З пачатку года аб'ём будаўніча-мантажных работ у вобласці склаў амаль 1 мільярд 440 мільёнаў рублёў. Вынікі добрыя. Вышэй за сярэднеабласны ўзровень спрацавалі арганізацыі 11 раёнаў. Задача па ўводзе жылля таксама выконваецца. За 9 месяцаў увялі 262,5 тысячы квадратных метраў. З гадавым заданнем у 400 тысяч рэгіён плануе справіцца ў тэрмін. Аднак ёсць і праблемы. Будаўнічыя арганізацыі марудна асвойваюць грашовыя сродкі абласной і рэспубліканскай інвестыцыйных праграм, а таксама крэдытныя рэсурсы, выдаткаваныя па ўказу прэзідэнта. Пакуль асвоена каля 60%. Основная причина – сур'ёзны отток кадраў у будаўнічай галіне. Принимается определенный ряд мер, рост заработной платы, что привело к тому, что вот уже на протяжении 2024 года и 2025 отток кадров со строительной отрасли прекратился. Тенденция хорошая. Я думаю, что люди вернутся в строительную отрасль, подключены среднеспециальные учреждения образования. Нам надо понимать, что еще необходимо сделать для того, чтобы наши строители в полной мере могли выполнять те задачи социально-экономического развития, которые стоят перед нами сейчас и уже на будущую пятилетку. Предполагается достаточно серьезное увеличение как социальной инфраструктуры, так и создание новых производств. А все это невозможно без качественной и эффективной работы наших строителей. Каждый регион также должен иметь свою строительную организацию у себя в районе, для того, чтобы оперативно выполнять те задачи, которые стоят перед ними по улучшению благосостояния своих жителей, по капитальному текущему ремонту жилья. До конца 2025 года в области запланавана завяршыць будаўніцтва буйных сацыяльных аб'ектаў, дзіцячых садкоў у Оршы і Лепеле, Пастаўскай раённай бальніцы, рэканструкцыю інфекцыйнай бальніцы ў Віцебску. Асноўны акцэнт у наступным годзе зробяць на ўзвядзенне арэнднага жылля для ваеннаслужачых і запатрабаваных на рынку працы спецыялістаў у раёнах. Гэта настаўнікі, медыцынскія работнікі, ветэрынарныя ўрачы, заатэхнікі, аграномы і інжынеры. Агульны ўвод жылля будзе сфарміраваны з улікам асаблівасцяў развіцця і патэнцыялу раёнаў, яго патрэб у частцы прыцягнення і замацавання спецыялістаў.
Трэнінгі, тэматычныя секцыі і спартыўныя мерапрыемствы. Як зрабіць жыццё сем'яў больш цікавым і насычаным, абмеркавалі падчас абласнога форуму маладых сем'яў. На яго прыехалі 25 пар з усяго паўночнага рэгіёна. Стартавала мерапрыемства адкрытым дыялогам «Сям'я – будучыня краіны». Умацаванне інстытуту сям'і і важнасць захавання сямейных каштоўнасцяў з маладымі сем'ямі абмеркавалі начальнік галоўнага ўпраўлення ідэалагічнай работы і па справах моладзі Віцебскага аблвыканкама Марына Навіцкая і прадстаўнікі грамадскіх аб'яднанняў. Акрамя таго, маладыя сем'і змаглі атрымаць медыцынскія, юрыдычныя, псіхалагічныя і нават фінансавыя кансультацыі спецыялістаў. Традыцыйная частка форуму – культурна-забаўляльная праграма, сямейныя фотосессии, інтэлектуальны турнір і спартыўныя спаборніцтвы. И для нас, конечно, это самое главное – позитивные эмоции, которые мы сегодня вынесли и уже выносим. Как молодая семья, которая совершенно недавно вступила на этот путь, у нас есть значимые цели. Конечно, главные цели – это наш молодежный потенциал для нашей городокщины. Мы представляем сегодня Городокский район. И, конечно, смотря в будущее, с моей супругой, мы хотим принести значимый вклад в развитие нашей страны, ну и национального богатства. Форум молодых семей проходит на территории Городокского района. То, что действительно мы можем, пользуясь случаем, и показать свой район, да, и рассказать о той работе, которая проводится у нас на территории района именно с молодежью, и в том числе с молодыми семьями. Конечно, это очень важно. Во-первых, молодые люди познакомятся, будут по жизни общаться, будут друг друга поддерживать. Для нас самое главное и самый, наверное, первый вопрос – это демографическая безопасность. Потому что, в первую очередь, счастливая семья – это та, где звучит звонкий смех детей, для того, чтобы продолжалось развитие нашего государства, развитие нашей страны. И сегодня, общаясь, обмениваясь своими опытом, общаясь с людьми, которые сильны в своей профессии, я думаю, что они будут напитываться вот этой информацией, и дальше мы будем видеть как можно больше счастливых молодых семей в нашей республике. Выязны форум маладых сем'яў у паўночным рэгіёне стаў традыцыйным. Сёлета яго арганізавалі ў рамках тыдня бацькоўскай любові. Прыцягнуць увагу моладзі да пытанню экалогіі і паклапаціцца аб прыродзе ў фармаце квеста. У Віцебску арганізавалі камандныя спаборніцтвы па зборы і сартаванні смецця. Месцам правядзення экалагічнай акцыі «Чыстыя гульні» стала лесапаркавая зона Шпілі каля чыгуначнай станцыі Лучоса. Ініцыятыва аб'яднала больш за 100 чалавек – школьнікаў, студэнтаў, работнікаў арганізацыі і прадпрыемстваў. Кожная каманда павінна была за гадзіну прайсці некалькі кіламетраў у пошуках пластыка, паперы, шкла і нават металу. Дождж не стаў перашкодай для добрай справы. Своеасаблівы турнір – прыклад таго, як можна сумясціць клопат пра прыроду з элементамі спаборніцтва і нават творчасці. Удзельнікі квеста таксама бліснулі ведамі ў экалагічнай віктарыне. Я участвую в этой акции второй раз. Первый раз мы победили. Вот заняли первое место нашей школой. Получили кубок, сертификат денежный. Вот, очень рад принять участие во второй раз. Очень заряжен на победу. Очень круто, то, что не единожды это проводится. Люди собираются, помогают природе, пытаются поддерживать ее в чистоте. Соревновательный эффект дает возможность, наверное, больше, лучше и качественнее подойти к тому делу основному, а именно очистке этого микрорайона, да, благоустройству. Поэтому, безусловно, сегодня мы ждем победы сильнейшего, но в целом вот такие акции, они способны принести большое доброе дело и нашему городу, и микрорайону в частности. Другі этап чыстых гульняў супаў з месячнікам па санітарнай ачыстцы і добраўпарадкаванні Віцебска. Марафон па навядзенні парадку на гэтым не заканчваецца. У наступную суботу, 25 кастрычніка, пройдзе рэспубліканскі суботнік. Частку заробленых сродкаў накіруюць на будаўніцтва нацыянальнага гістарычнага музея Беларусі і стварэнне яго сталай экспазіцыі. Новыя ўзоры рэтра-тэхнікі папоўнілі унікальны музей мапедаў у Віцебску. У прыватнай калекцыі Владзіміра Гардзеева больш за 60 мадэляў савецкіх і замежных. Частку экспанатаў дораць наведвальнікі, але самыя рэдкія энтузіяст набывае сам. Каб зрабіць экспазіцыю яшчэ больш цікавай, віцяблянін аб'яднаў выставу мапедаў з калекцыяй савецкіх артэфактаў. Старыя цацкі, школьныя прылады, радыёапаратура. Пра тое, як незвычайная хобі стала справай жыцця калекцыянера у наступным матэрыяле.
У мяне такое было, і я ніколі такога не бачыў. Дзве самыя папулярныя фразы, якія кажуць наведвальнікі гэтага музея. Аркан, птаха, пегас. Тут можна ўбачыць мапеды на любы густ. Ад самых папулярных савецкіх экземпляраў да рэдкіх замежных. Из последнего очень интересный мопед приехал из Москвы. Это Moto Ridge, который сделали на Мосфильме в 70-е годы. На ней возили кинооператоры при съемках фильмов. Есть два мопеда, которые существуют в единственном экземпляре. Это прототип Ковровского завода, который стоял в заводском музее, который готовили к выпуску, но не стали выпускать. И еще более интересная история. Это в Курске в перестройку хотели выпускать мопед на чехословацкой, тогда уже на словацкой ходовой. Вот. Его подготовили к выпуску, тоже сделали один прототип. Вот. Я его случайно купил в Бресте и только через 6 лет узнал его историю. Сваю калекцыю малакубатурнай рэтра-тэхнікі Владзімір Гардзеў збірае каля 20 гадоў. Захапляецца ёй з пачатку стагоддзя. Набываў не толькі мапеды, яшчэ фатаграфіі, шлемы і маторы. Пазней прыйшла ідэя стварыць уласны музей. Пасля шматлікіх пераездаў адзіная ў Беларусі падобная экспазіцыя атрымала пастаянную прапіску на тэрыторыі Віцебскага завода. Сёння жадаючых наведаць музей многа. Люди стали в выходной день всей семьей, и с детьми, и с бабушками, там, с дедушками приезжать в другой город, чтобы его посмотреть. Вот. И среди таких семей очень часто бывают отцы семейства, у которых в детстве там был мопед. Начали спрашивать гостей, откуда они, и начали вести интерактивную карту. Значит, сейчас на этой карте 370 точек. Вот. Охвачены все континенты, кроме Антарктиды, то есть из Европы, Прибалтика практически, Европа. Ну, причем приезжают интересные люди, там, допустим, приезжал мотоциклист, фермер из Испании. У экспазіцыі больш за 60 мапедаў. Палову з іх калекцыянер атрымаў удар. Сам набывае толькі рэдкія мадэлі. Пры гэтым прынцыпова не займаецца рэстаўрацыяй. Размаўляць пра сваё хобі можа гадзінамі. Тыя, хто пабываў на яго экскурсіі, запэўніваюць, што за 1 гадзіну Владзімір раскажа пра мапеды больш, чым вы даведаецеся за ўсё жыццё. Человек точно знает, что говорит. Он четко знает больше, чем вы себе можете представить обо всем об этом, и чем я, наверное, могу. Вот. И он всегда рассказывает очень интересно, и это просто, как сказать, неиссякаемый источник знаний, что касательно именно вот этой сферы. Такого я больше нигде не встречал ни на просторах интернета в рамках нашей страны. Тут концентрация немыслимая. В этот музей мы пришли вместе с мужем, и его было, конечно, не оторвать от всей этой техники. И особенно интересно то, что некоторые модели, они же выпускаются до сих пор. Вот тут стоит мотоцикл «Минск», и сейчас есть новые модели, и интересно посмотреть, как изменилось, то есть дизайн, форма, какие детали там были, какие остались. Вот. А еще здесь очень много техники, которая уже не выпускается, ее, в принципе, нигде не увидишь, только в каких-то очень старых фильмах, либо вот вживую посмотреть здесь можно. Тыя, каму для падарожжа ў мінулае мапедаў мала, могуць атрымаць асалоду ад выставы артэфактаў часоў перабудовы. Старыя цацкі, школьныя прылады і радыёапаратура дапамогуць акунуцца ў атмасферу савецкага дзяцінства. Колькасць экспанатаў пастаянна расце. Папоўніць калекцыю можа любы жадаючы. Артур Смалякоў, Яўген Тарбенка. Навіны Віцебск. С песней «По жыцці» адкрыты гарадскі вакальны конкурс ад 60-х да нулявых сабраў віцебску меламанаў. Індывідуальныя выканаўцы розных узростаў і творчыя калектывы. Пачынаючыя спевакі і аматары змаглі адчуць сябе сапраўднымі артыстамі. Сцэна, гук, святло і эмоцыі публікі. Вакалісты спаборнічалі ў некалькіх номінацыях. Сольнае выкананне, ансамбль, вакальна-інструментальны ансамбль. Выканалі песні, напісаныя ў перыяд з 1960-х до нулявых, вядомыя і любімыя эстрадныя кампазіцыі і музыку з кінафільмаў у суправаджэнні фанаграмы -1, музычных інструментаў альбо акапэла. Мой любимый исполнитель Анна Герман, поэтому остановилась на таком выборе песни. Конкурс я прожила эмоционально, как и, в принципе, любой участник. Я думаю, что это большой опыт, это большие возможности для любого конкурсанта. Я выбрал песню для конкурса «Путники в ночи». Это то самое олицетворение тех времен, чистоты, добра,
преданности и уверенности в себе. Я занимаюсь музыкой с 5 лет. Я исполняю старые песни, песни 90-х. Я люблю песни поп. Нам с друзьями понравилась сцена. Она дает атмосферу вот этих популярных артистов. Это уже 5-й юбилейный конкурс на сегодняшний день. Ну, в конкурсе принимает участие совершенно разнообразная публика, разновозрастная. Песни поются разноплановые. В общем, все от души. Это не такой великий конкурс. Это человек, когда приходит как домой. Удзел у адкрытым гарадскім вакальным конкурсе прынялі каля 60 выканаўцаў. Салісты і вакальныя калектывы падарылі гледачам зарад станоўчай энергіі і добры настрой. Больш за 200 спартсменаў з гарадоў і раёнаў Віцебшчыны сабралі чэмпіянат і першынство в обласці па лёгкаатлетычным кросе. Спаборніцтвы зладзілі на трасе вучылішча Алімпійскага рэзерву. Ва ўрачыстым адкрыцці спаборніцтваў прыняў удзел дырэктар Рэспубліканскага цэнтра алімпійскай падрыхтоўкі па лёгкай атлетыцы, сярэбраны прызёр алімпійскіх гульняў у трайным скачку Ігар Лапшын. На дыстанцыю па перасечанай мясцовасці выйшлі мужчыны і жанчыны, моладзь, юніёры і юніёркі, юнакі і дзяўчаты. Яны аспрэчылі лідарства на дыстанцыях ад 1 до 5 кіламетраў. Па выніках кросу мацнейшыя атлеты прадставяць нашу вобласць на рэспубліканскай арэне. Сейчас все гораздо на более высоком уровне. Я очень надеюсь, что вот и это изменение условий тренировок позволит ребятам, моим землякам, и показывать высокие результаты и поддержать те традиции легкой атлетики в Витебской области, которых когда-то мы создавали. На республиканской арене нам тяжеловато, конечно, сражаться на чемпионате. Не хватает именно взрослых спортсменов взрослого возраста. На первенстве мы 2 года подряд занимали 1 место. И надеемся, что и в этот раз приложим все усилия, соберем хорошую команду. Ребята настроены, готовы. Трассу для отбора мы приготовили им хорошую, пересеченную в лесу. Доказывать свое превосходство над остальными. Мы каждый год в нем участвуем, стараемся показывать хорошие результаты, но это первый старт в сезоне, чтобы войти в форму, попробовать свои силы. Чэмпіянат Рэспублікі Беларусь па лёгкаатлетычным кросе пройдзе ў грудні 30-31 кастрычніка. Моладзевы састаў паўночнага рэгіёна традыцыйна трапляе ў тройку прызёраў на гэтых стартах. Долучайтеся до наших суполок у сацыяльных сетках і мессенджерах. Подписывайтеся на YouTube-канал телерадиокомпании «Витебск». Тут можно перагледзець любимые программы, поделиться навінамі з сябрамі і пакінуць свае водгукі. І на гэтым выпуск навін завершаны. Я з вами развітваюся. До сустрэчы. Па інфармацыі Віцебск аблгідрамета, заўтра ў вобласці будзе воблачна з праясненнямі. На большай частцы тэрыторыі дажджы. Ноччу і раніцай у асобных раёнах слабы туман. Вецер ноччу пераменных напрамкаў, днём паўночна-ўсходні 4,9 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу 0+5, днём +4,9. У Віцебску воблачна, ноччу з праясненнямі, часам дождж. Вецер паўночна-ўсходні 4,9 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу +3,5, днём +5,7.